Кніга лічбаў, раздзел 1. У першы дзень другога месяца, у другім годзе па выхадзе з Егіпта, прамовіў Господ да Маісея ў пустыні Сінай, у палацы сустрэчы кажучы: «Пералічы ўсю грамаду сыноў Ізраілевых, па родах і па сем'ях іх, і па імёнах усіх мужчынскага полу, ад 20 гадоў і вышэй, усіх здатных да бою ізраільцаў. Палічы іх па дружынах іх, ты і Аарон. З кожнага пакалення павінен быць з вамі чалавек, князь дому бацькоў яго. Вось гэтыя імёны. Ад Рубена Элісур, сын Садеура. Ад Сімеона Саламіэль, сын Сурасадая. Ад Юды Наасон, сын Амінадаба. Ад Ісахара Натанаэль, сын Суара. Ад Забулона Еліяб, сын Гелона. Ад сыноў Язепа, ад Ефраіма Елісама, сын Аміюда. Ад Манасы Гамаліэль, сын Падасура. Ад Беньяміна Абідан, сын Гедеона. Ад Дана Ахіазер, сын Амісадая. Ад Асера Пагіэль, сын Акрана. Ад Гада Еліясаф, сын Седуэля. Ад Нефталі Ахіра, сын Анана. Гэта людзі самыя знакамітыя ў грамадзе, кіраўнікі пакалення бацькоў сваіх і кіраўнікі тысяч Ізраіля. Маісей і Аарон узялі іх паімённа названых. І першага дня другога месяца сабралі яны ўсю грамаду, пералічваючы іх па родах іх і па сем'ях бацькоў іх, ад кожнага па імені, ад 20 гадоў і вышэй, па кіраўніках, як загадаў Гасподзь Маісею. І былі палічаны яны ў пустыні Сінай. Ад сыноў Рубена, першароднага Ізраіля, пакаленні па плямёнах і па сем'ях бацькоў іх, па імёнах усіх людзей мужчынскага полу ад 20 гадоў і вышэй здатных да бою, было налічана з пакалення Рубена 46 500. Ад сыноў Сімеона, пакаленні па плямёнах і па сем'ях родаў іх, былі палічаны па імёнах усе людзі мужчынскага полу ад 20 гадоў і вышэй, здатныя да бою. Было налічана з пакалення Сімеонавага 59 300. Ад сыноў Гада, пакаленні па плямёнах і па сем'ях родаў іх, па імёнах усіх людзей мужчынскага полу ад 20 гадоў і вышэй, здатных да бою, было налічана 45 650. Ад сыноў Юды, пакаленні па плямёнах і па сем'ях родаў іх, па імёнах усіх людзей мужчынскага полу ад 20 гадоў і вышэй, усіх здатных да бою, было налічана 74 600. Ад сыноў Ісахара, пакаленні па плямёнах і па сем'ях родаў іх, па імёнах усіх людзей мужчынскага полу ад 20 гадоў і вышэй, усіх здатных да бою, было налічана 54 400. Ад сыноў Забулона, пакаленні па плямёнах і па сем'ях родаў іх, па імёнах усіх людзей мужчынскага полу ад 20 гадоў і вышэй, усіх здатных да бою, было налічана 57 400. Ад сыноў Язепа, сыноў Ефраіма, пакаленні па плямёнах і па сем'ях родаў іх, па імёнах усіх людзей мужчынскага полу ад 20 гадоў і вышэй, усіх здатных да бою, было налічана 40 500. Ад сыноў Манасы, пакаленні па плямёнах і па сем'ях родаў іх, па імёнах усіх людзей мужчынскага полу ад 20 гадоў і вышэй, усіх здатных да бою, было налічана 32 200. Ад сыноў Беньяміна, пакаленні па плямёнах і па сем'ях родаў іх, па імёнах людзей мужчынскага полу ад 20 гадоў і вышэй, усіх здатных да бою, было налічана 35 400. Ад сыноў Дана, пакаленні па плямёнах і па сем'ях родаў іх, па імёнах усіх людзей мужчынскага полу ад 20 гадоў і вышэй, усіх здатных да бою, было налічана 62 700. Ад сыноў Асера, пакаленні па плямёнах і па сем'ях родаў іх, па імёнах усіх людзей мужчынскага полу ад 20 гадоў і вышэй, усіх здатных да бою, было налічана 41 500. Ад сыноў Нефталі, пакаленні па плямёнах і па сем'ях родаў іх,
па імёнах усіх людзей мужчынскага полу ад 20 гадоў і вышэй, усіх здатных да бою, было налічана 53 400. Гэта тыя, каго палічылі Маісей і Аарон разам з 12 кіраўнікамі Ізраіля, па адным з сям'і бацькоў іх. І поўны лік сыноў Ізраіля, здатных да бою па сем'ях бацькоў іх, ад 20 гадоў і вышэй, складаў 603 550. А левіты былі палічаны з імі ў пакаленні бацькоў іх. І Господ сказаў Маісею, гаворачы: «Не лічы пакаленні Леві і не далучай колькасць іх да сыноў Ізраіля, але даручы ім скінію сведчання і ўсе прылады і ўсё, што патрэбна для рытуалаў. Хай яны носяць скінію і ўсе яе прынадлежнасці, і хай будуць пры ёй служыць, і навокал яе хай паставяць палаткі. Калі трэба будзе пусціцца ў дарогу, хай разбяруць скінію левіты. Калі трэба будзе размясціцца лагерам, хай паставіць яе. Калі хто з чужых наблізіцца, будзе пакараны смерцю. Сыны ж Ізраіля хай стануць лагерам, усе на сваім месцы ў лагеры, кожны па сваім сцягам, пры сваіх дружынах. А левіты хай паставяць палаткі вакол скініі сведчання, каб не было гневу на грамаду сыноў Ізраіля, і хай яны стаяць на варце скініі сведчання. Такім чынам сыны Ізраіля споўнілі ўсё, што Гасподзь загадаў Маісею.